Пасля 3 сутак, праведзеных у турмы на Акрэсціна, адбыўся так званы суд праз разбіты мабільны тэлефон, і мяне патапавалі ў турму, вялікую сапраўдную турму ў Жодзіна. Сёння мы знаходзімся вось гэтай турме лукішскай, былой турме лукішскай у Вільні. Яна чымсьці прыгадвае тое, што было і у Жодзіне у мяне. Нас таксама прымалі ў этой турме вельмі жорстка. Нам сказалі: «Добро пожаловать в лагерь для военнопленных». Адразу людзей раздзелі, даглядзелі і сказалі: «Бяжыце па сваіх тых камерах». Там штосьці паказвалі, хтосьці паспяваў адзецца, хтосьці не. Камера, якая мы бачым тут, зараз у этой лукішскай былой турме, яна вельмі нагадвае тое, што было ў Жодзіна. Гэтая і клетка, і гэта так званая кармушка, праз якую талеркі прасоўвалі з гэтай так званай ежай. Потым мы бачым гэтую дзірку, якая выкарыстоўваецца для пэўных рэчаў. Яна ў такім стане менавіта і ў жодзінскай турме. Тут яна вельмі добра зразумела, як это ўсё выглядала. Канешне, первыя часы не давалі бялізну, таксама не хапала талерак, не хапала посуду, і хтосьці ел там па 3 з адной талеркі, хтосьці піў з аднаго кубка там па 2-3 чалавекі. Час ад часу былі гвалтоўныя дзеянні ад так званых супрацоўнікаў, і у адну з раніц сталі такім чынам ля этой сцяны, і супрацоўнікі вельмі нечакана для нас сказалі, што хто мае нейкія там заўвагі, прапановы, нейкія каментары. Я сказаў, што адзінае там наша, можа, каментар такі будзе: «Калі дазволіце». Вельмі ветліва з імі размаўляў. Это будзе вызваліць незаконна затрыманых людзей, якія тут у вас знаходзяцца. Сяржант паказаў пальцам, відаць, дзе я знаходзіўся. І гэты так званы супрацоўнік, ён падышоў і пачаў мяне збіваць дубінкай па нагах тут, але зразумела, што я стаяў каля сцяны з гэтымі паднятымі угару рукамі, нічога зрабіць не мог. Зразумела, што такія дзеянні ні ў якай меры не адпавядаюць не толькі закону, але нават там нейкім элементарным этычным правілам паводзінаў, тым больш людзей у пагонах. Пасля таго, як мяне схапілі ў цэнтры Менску 23 верасня мінулага году, а мяне этапавалі праз цэнтральны РУС у Акрэсціна ў турму. І на 3, здаецца, ўжо суткі, 25 верасня, мяне вывелі на калідор Акрэсціна і ў руку далі папросту разбіты тэлефон. Супрацоўнік міліцыі. Я сказаў: «Што гэта такое?» На што ён мне сказаў, што гэта твой суд. На судзе я, конечно, даведаўся, што я абвінавачваўся па артыкуле 23.34, частка 1. Это удзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. І, конечно, для мяне гэта было сюрпрызам, таму што мне это не агучылі ўвесь час. І вядома, што гэты артыкул у Беларусі выкарыстоўваецца як сродак папросту людзей пасадзіць, калі не трэба нічога абгрунтоўваць. Суддзя сказала вельмі такую фразу цікавую, што улічваючы усе змягчаючыя абставіны, улічваючы там і дзяцей і так далей, шмат чаго, прысудзіць спадара Алейніка да максімальнага срока 15 сутак. Я лічу, што нават у той сістэме, у якой зараз знаходзіцца Беларусь, а это увогуле не прававая сістэма, ёсць час ад часу людзі, якіх можна зачапіць фактамі, якіх можна зачапіць з нейкімі працэсуальнымі момантамі, якія парушаюцца,
і яны папросту не змогуць перакрочыць праз сваё сумленне і вымушаны ўсё ж такі больш-менш выносіць законныя рашэнні. Пракурор областной прокуратуры, ён ужо не здолеў паставіць свой подпіс просто так. Ну, відаць, што нейкае сумленне ў чалавека таго засталося. І ён выдаў пастанаўленне, што трэба гэтую справу аднавіць і трэба пачаць працягнуць гэтае расследаванне вось маё катаванне ў жодзінскай турме. Гэта сапраўды было, напэўна, адзіным законным рашэннем на працягу ўсіх спраў, якія вось я з ім меў, таму што ён адназначна сказаў: справу адмяніць, аднавіць расследаванне катаванняў і працягнуць вось гэтыя ўсе расследаванні, што яны і вымушаны былі зрабіць, але потым яны, канешне, прымянілі іншыя захады, каб справу не даводзіць да лагічнага завяршэння і не прыцягваць у гэтых всіх злачынцаў, якімі я іх лічу да адказнасці. Я прыехаў у Літву на пачатак снежня мінулага года на рэабілітацыю, таму што у Беларусі дастаткова цяжка звяртацца ў медычныя установы з, так скажем, палітычнымі траўмамі, што яны называюцца. Я падаўся на універсальную юрысдыкцыю тут у Літве. Вось, я лічу, што кожны павінен, хто таксама хоча дамагчыся справядлівасці ў Беларусі, падавацца ў міжнародныя інстанцыі. Ёсць механізмы ў рамках універсальнай юрысдыкцыі і ў Літве, і ў Польшчы, і ў Чэхіі і так далей. І мы павінны іх выкарыстоўваць, і не трэба здавацца, а ўсё ж такі рабіць усё, што ўсё ад нас залежыць. Існуюць механізмы прыцягнення да адказнасці вінаватых асобаў. Калі на тэрыторыі Беларусі сёння няма справядлівасці, не працуе суд і праваахоўныя органы не з'яўляюцца праваахоўнымі органамі, то беларусам трэба даваць такую надзею. Таму гэта першая мэта. Ну і другая мэта — гэта па магчымасці зафіксаваць тыя доказы, якія існуюць. Чым больш доказаў будзе, чым больш гэта будзе зафіксавана, тым лягчэй будзе прыцягнуць да адказнасці ўсіх вінаватых у сітуацыі, калі нарэшце сітуацыя на Беларусі зменіцца і будуць працаваць следчыя органы. Голосовали за Тихановскую. Я памятаю, як мы з мамай маёй зайшлі на выбарчы участак. У маёй мамы, якой вот зараз 70 гадоў, у яе трэсліся рукі так, быццам зараз туды ўварвецца увесь амап Мінска і ўсіх забярэ. Мы здымаем гэтую кватэру, яе на суткі здаюць. Вось гэтую кватэру здаюць пасутачна. А паколькі мы не ведалі, дзе апынемся там заўтра, паслязаўтра, і да гэтага часу таксама не ведаем, то яшчэ пакуль не пераязджаем. Самае, што мяне больш за ўсё напружвала, это тое, што ў свой час у жніўні я чамусьці так сталася знянацку, абсалютна без ніякай падаплёкі, падрыхтоўкі. Я на прыступках тэлебачання падчас страйку нешта там мегафон выдавала, нейкія там прамовы, мяне там выпхнулі, я там на барыкады, і гэта ўжо кваліфікавалася б як арганізацыя. Дозвольте мне, я маю право хотеть. Я спадзяюся, что мы зараз будем жить в свободной краине. Я хочу, как вы не забыліся, дзеля чаго вы тут. Мне вельмі страшно, что гэта эйфория, якой зараз просякнутыя ўсе люди, хутка знікне. Вы просто
возвышится, будете ходить на гэтай забастовки, а потом все пакрысе сціхне, вы прызвычаецеся і зноў акажецеся ў балоце. А я памятаю, як Василь казал: да ты что, плачешь, что ушла с телека, да там через 3 месяца у тебя будет новая программа. Это было в скале 16, Да, 23 да. жніўня минулого года, вось гэта ўсё, да. Я казала Василю, и не крыўлю душой зараз, что я была морально готовая до отсидки. Але мы сутыкнуліся з такой праблемай, што калі мяне саджаюць у турму, то дзеці апынаюцца ў дзіцячым доме. Таму што Васіль айчым без бацькоўскіх правоў не мае права быць апекуном. Моя мама таксама чалавек сталага ўзросту, ёй таксама не дадуць апекунства. І ўсё. І моя дачка ўся сябе выдатніца, алімпіядніца, лаўрэатка і ўсё такое, яна апынецца ў прытулку. Ну, мы гэта проста не маглі стрываць. Сёння, напэўна, той дзень, які павінны запомніцца на ўсё жыццё. Канешне, мы зусім не такім яго сабе ўяўлялі, зусім пра іншае марылі, але ўжо лёс, я не ведаю, Бог распарадзіўся так, што мы вось апынуліся тут, у літоўскай школе. Можа быць, не ўсе тут у курсе таго, што адбываецца ў Беларусі. З настаўніцкім складам, з якім я гутарыла, і было вельмі цяжка давесці, чаму мы пакінулі Беларусь і прыехалі сюды. Нешта кшталту таго, што у вас што, работы там нет? Так там же молодежи хорошо. Таня. Оп. Як у вас тут заживається ўсё? А я буду сама. Добра. Першы канцэрт я памятаю, мне конкретно было вельмі страшна. Гэта быў канец жніўня, двор Зелёнага луга, там, дзе Катя побач жыве. І я помню, калі я побачила, што ззадзі вывесілі БЧБ-сцяг, мне стало страшна. Потому што я зразумела, што... Ну, гэта было прыкладна там 2 тыдні прайшло, як я за Крэсціна выйшла. І яшчэ такі быў калатун нармальны. Потым граць стала весела. Потым, калі ўсе гэтыя дваравыя мерапрыемствы былі такімі быццам святымі, гэта было ўсё круто, да, круто. А потым, калі сталі вязаць музыку, калі прыходзілі, ўжо разганялі гэтыя дваравыя мерапрыемствы, вось тады кожны канцэрт быў быццам так, на вайну збіраешся. Мне падаецца, што на пачатку сілавікі і ўсе астатнія проста не ведалі, што з гэтым рабіць. Пад які артыкул, пад якое злачынства падлягае грані музыкі ў двары. Першым часам і людзі маглі беспакарана проста збірацца ў дварах, арганізоўваць гарбату. Гэта не абавязкова мусіў быць канцэрт. Это магла быць проста нейкае сумеснае баўленне часу. І мне падаецца, што проста на той момант гэтая кансалідацыя грамадства, у тым ліку у творчым таксама плане, яна была абсалютна незразумелай. Незразумела было, як за гэтым змагацца, пад які артыкул адміністрацыйны ці крымінальны гэта падвесці. Потым уже стала неважна, пад які артыкул гэта падводзіць. Ужо там было не да закону.